Валерія Дейнер. Родная мова, цудоўная мова. Родная мова, цудоўная мова. Ты наших думак уток і аснова. Матчин дарунак ад самай калыскі. Ты самацветаў яскравая нізка. Кожны з іх барвы дзівосныя мае. Вечным агнём зіхаціць не згарае. Ты мне заўсёды была дапамогай. Дзе б і якой не хадзіў я дарогай. Чую перазвоны крыніцы, чую табе і раскат навальніцы, чую павевы зялёнага пору, водгулле працы у родным прасторы. Кожнай драбнічкай ты варта пашаны, кожнае слова вякамі стварана, і навякі яно жыць застаецца, вечнае так, як народная